Сапраўдны экалагічны дэсант працаваў на ўскрайку абласнога цэнтра за будаўнічым рынкам у жывапісным лясным масіве, адным з самых папулярных месцаў адпачынку брастаўчан амаль круглы год. Толькі вось далёка не ўсе разумеюць, што адпачынак гэта яшчэ абавязак пакінуць пасля сябе чысціню і парадак. Толькі ў адным месцы памерамі некалькі соцень метраў удзельнікі літаральна за паўгадзіны сабралі цэлы вораг смецця. Актыўны ўдзел у акцыі прынялі школьнікі і студэнты. Хто сам хоць раз прыняў удзел у падобнай акцыі, наўрад ці потым будзе смецціць, упэўнены арганізатары. Уборка смецця, пасадка дрэў, добраўпарадкаванне тэрыторыі. Да маштабных работ далучыліся і прадстаўнікі гарадской улады, актывісты, моладзь і проста неабыякавыя гараджане. Адным з месцаў добраўпарадкавання стаў гарадскі сад. Тут прыбіралі лісце і высаджвалі дрэвы, ліпы, клёны і дубы. Сваю алею заклалі і маладыя пары. Усяго новых дрэў у абласным цэнтры за гэты перыяд было высаджана звыш 1000, больш за 8000 кустоў, каля 4000 кветак. Самы актыўны ўдзел у рабоце прынялі прадпрыемствы горада. По Ленинскому району было задействовано в месячнике более 18 тысяч человек, по Московскому району более 30 тысяч человек. Поэтому работа проведена значительная. Если, конечно, высаживать где-то санитарная зона от предприятий, это хороши тополя. Но в городе тополя нежелательны, так как есть проблемы, скажем, поднимает и, скажем, плитку, асфальт. Месячнік завяршыўся, але работы па добраўпарадкаванні вядуцца і зараз. Амаль паўсюдна ў гэтыя дні службы жыллёва-камунальнай гаспадаркі вядуць замену са старых дрэў на новыя. Этой осенью была проведена замена деревьев, более 250 деревьев, которые были высажены прошлый год, начало этого года. Они усыхали, поэтому приходилось их заменять. Но эта работа и дальше будет продолжаться. Выхаваць менталітэт беражлівых адносін да навакольнага асяроддзя, навядзенне чысціні там, дзе жывеш, задача сур'ёзная. Ініцыятары месячніка лічаць, тут пачынаць неабходна з падрастаючага пакалення. Юрый Печур, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».